прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета ў пытаннях нацыянальнай бяспекі Вадзім Кабанчук звярнуў увагу на яшчэ адзін, на яго думку, трывожны сігнал. Паводле яго, зараз мы пакажам карты, паводле яго ўжо больш, калегі паказваюць, за год у памежных з Літвой і Польшчай раёнах Беларусі незвычайна актыўна наведваюць арганізаваныя групы расійскіх турыстаў і фармальна навуковых даследчыкаў. На мапе, якую прадставіў Кабанчук, месцы гэтых турыстычных адведзенаў абмаляваныя чырвонай лініяй. Зараз мы гэта пакажам. Вось яно. Амеркаваны вайсковы рух праз так званы Сувалкскі карыдор жоўтым колерам. Паводле Кабанчука, нібыта падобныя групы турыстаў вандравалі і па памежжы Украіны перад пачаткам канфлікту на Донбасе. Як бачым, паводле этой мапы расійскае войска пры такім сцэнары будзе рухацца праз усю тэрыторыю Беларусі, перасякаць Літву, каб урэзацца ў Калінінград і Польшчу. Ці сапраўды гэта можа быць элементам падрыхтоўкі будучых вайсковых сцэнароў на нашай тэрыторыі? Уласна, запытаемся ў спадара Вадзіма, адкуль у яго гэтыя звесткі, інфармацыя. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі па пытаннях нацыянальнай абароны і бяспекі, ўжо з намі на відэасувязі знаходзіцца. Вечар добры вам, спадар Вадзім. Добрый вечер. Ну, раскажыце нам, адкуль у вас, мы разумеем, вы фактычна тут у дэмакратычных сілаў міністр абароны, на вас можна спасылацца як на асобную крыніцу, але нам усім цікава, ці это сапраўды верыфікаваныя звесткі, што вось такія дзеянні з боку расійскіх турыстаў адбываюцца на беларуска-літоўскім, беларуска-латышскім памежжах. І пра што гэта можа сведчыць? У мяне інфармацыя беспасярэдня аднаго з удзельнікаў такіх груп, але ён калісьці меў дачыненне да гэтых, скажем так, турыстаў, ну, скажем, шмат гадоў таму назад. Таму інфармацыя, якую мне перадалі, яна абсалютна дакладная. Больш таго, у мяне ёсць інфармацыя ад колішняга старшего афіцера памежнай службы Беларусі, які пацвердзіў, што в 2012-2014 годах толькі па накірунку межы Беларусі і Украіны было затрымана украінскім бокам больш за 10 такіх асоб. Прычым ён сказаў, што трымались людзі вельмі падрыхтавана. Бачна было, што гэта незвычайныя там кантрабандісты ці нейкія заблукаўшыя грыбнікі, ягаднікі. Ну, дасведчаны аператыўны супрацоўнік, ён вельмі дакладна разумее, хто перад ім знаходзіцца. Прычым там камунікацыя паміж беларускімі памежнікамі і украінскімі памежнікамі да 2014 года, ну, была больш-менш в нармалёвых такіх партнёрскіх стасунках, да, як две памежныя службы суседніх краін. І украінцы там часам перадавалі інфармацыю і апісывалі гэтых кадраў, которых яны затрымлівалі. Трымаліся яны вельмі прафесійна. І, ну, гэта мне далі інфармацыю, што іх там десяткі затрымлівалі, ну, я уже, так скажем, больш 10 чалавек. Зразумела, щоб гэта была масавая з'ява, прычым гэта масавая з'ява была, я так разумею, па ўсіх кардонах Украіны на той час, і Донбас, і Крым, і, безумоўна, яны вялі сваю выведвальную працу і всередині самой Украіны. Спадар Вадзім, ну то вось вяртаючыся да гэтага сувалкскага сцэнара, вы яго цяпер размясцілі, так, і ў сваім фейсбуку таксама. Ну і мы чулі Владзіміра Пуціна, які і Пескова сёння, якія зноў абрынуліся на захад, на Еўропу канкрэтна. Быў нейкі час, што не было ў той бок з іх ніякіх закідаў. І літаральна на гэтым тыдні, калі мы з вамі размаўлялі ў гэтай жа студыі, я вас запытваўся пра магчымыя асноўныя які варыянт эскалацыі, што хоча Пуцін ад Лукашэнкі ў гэтай вайне, і вы сказалі, што асноўнае, што ён хоча, гэта поўдзень Беларусі, каб мець да яго доступ і каб адтуль запускаць гэтыя дроны па заходняй Украіне, дзе праходзіць асноўная лагістыка з боку Еўропы, якая падтрымлівае Украіну, так? А тут вось гэты сувалкскі сцэнар. Дык пра які мы цяпер сцэнар найбольш верагодны кажам? Ці вот этот сценар уцягнення Беларусі праз вот этот поўдзень, што наши там дроны будзем запускаць, ці все-таки гэта сувалкскі гэты карыдор? Якія найбольш, адкуль рызыкі? На
На маё меркаванне, у Расіі ёсць некалькі сцэнарыяў падрыхтаваных, і яны будуць зараз выбіраць найбольш аптымальны, сыходзячы са склаўшыся абстаноўкі на тым ці іншым накірунку. Стратэгічная мэта, як я разумею, у іх разбіць еднасць Европы, еднасць НАТО і выставіць ультиматум для того, каб спыніць падтрымку Украіны. То есть захоп Украіны — это у іх першы этап такого стратэгічнага аднаўлення імперіі. А потым, як яны казалі, НАТО вон на межы 97-го году фактычна гэта выхад из альянса некалькіх краін, которые умоўна яны могуць там ці взять под контроль, ці выставіць ультиматум, будзе азначаць, в прынцыпе, развал НАТО. І я думаю, гэта таксама ёсць яшчэ одна стратэгічная мэта Расійскай Федэрацыі. Як яны будуць гэта ажыццяўляць, з дапамогай якіх сродкаў, судзячы з таго, што Пуцін все ж таки гэбіст, спецслужбовец, я думаю, што яны на першых этапах яны будуць імкнуцца некімі гібриднымі мэтамі гэта дасягаць і паступова эскалировать ситуацию. Безумоўна, будуць назіраць за рэакцыяй еўрапейцаў, за рэакцыяй Украіны і ўжываць тыя ці іншыя сродкі. Так, і ўжо сёння і Радослаў Сікорскі сказаў пра тое, міністр замежных справаў Польшчы, што мы ведаем, чаго хоча Расія, што яна задумала. Перад гэтым амерыканская выведка з лівамі падзялілася пра такія магчымыя варыянты правакацыі з боку Польшчы з ужываннем Беларусі. Але вось калі ўлічыць, што Лукашенка заняў такую пазіцыю, якую заняў апошнімі тыднямі, не з'яўляецца рыторыка абсалютна мірная, мы не хочам вцягвання вайну, не чапайце нас, сам не з'яўляецца на публіцы, Вальфовіч кажа, каб беларусы не ехалі ў Расію, там небяспечна. Ці ў гэтай сітуацыі, мы яшчэ маем, як Беларусь, яшчэ і правакацыі. Некаторыя кажуць там з боку, невядома ад каго, ці з боку Расіі, ці з боку Украіны, так? Лукашенко не кажа, што з боку Украіны, з гэтымі аўтобусамі. То бок, я не веру ў тое, што Пуцін і Расія у сітуацыі, калі Лукашенко сыраваты, не ідзе на такую супрацу ў вайне, і супраць яго яшчэ трэба правакацыі рабіць. І Еўропа цалкам чакае, вось ужо толькі прыйдзі расейцам з нейкай правакацыі. Я не веру ў тое, што акурат гэта і адбудзецца. Хаця акурат тыя ж самыя эксперты мяркуюць, што менавіта цяпер тое акно магчымасцяў, калі Пуцін гэта мае дасягнуць. Як вы ацэньваеце? Гэта вось цяпер мае адбыцца? Ёсць цэлы шэраг прыкмет, што сітуацыя ідзе да эскалацыі. Калі яна мае адбыцца, я не буду гадаць. Я просто нават бачу спасылання на больш інфармаваных людзей, як прэзідэнты краін ці прэм'ер-міністры. Некаторыя з іх заяўляюць, што гэта бліжэйшыя месяцы нас чакае. Магчыма. У мяне ёсць інфармацыя, што, напрыклад, Расія пачала канцэнтрацыю з сярэдзіны гэтай зімы, прыхованую канцэнтрацыю сілаў і сродкаў в Балтійскім рэгіёне. Мы ведаем, што разгартаюцца новыя часткі, будуюцца новыя вайсковыя аб'екты ўздоўж мяжы Фінляндіі, Эстоніі, Латвіі. Мы бачым, я ўжо, в прынцыпе, у сябе это напісаў в Фейсбуку, што праводзіцца выведка памежжа по всей беларуска-европейской межы, фактично. И все это сведчит, что так, яны рыхтуюцца да эскалацыі. Спадар Вадзім, то апошняе пытанне, я яго ўжо задаваў Алесю Міхалевічу, нашаму папярэдняму спікеру. Вось, а калі сапраўды вось у гэтай сітуацыі цяперашняй, калі Лукашенко ездзіць за падтрымкай таксама ў Пекін, там чакае на візіт да Дональда Трампа. Ці у цяперашняй сітуацыі, калі Пуцін все-таки вырашыць вось Беларусь подключыць да пашырэння гэтага канфлікту, ці Лукашэнкі будзе рэсурс сказаць не? І это першае пытанне. Ці магчыма такі варыянт, што Лукашэнкі і пытацца не будуць, на вашу думку? Вось недавно прыклад з рэтрансляторамі, на мою думку, яскрава паказаў нам, як будзе развівацца сітуацыя. Я думаю, што Беларусь, афіцыйны Менск не хацеў інцыдэнта з ужываннем гэтых рэтранслятораў. Але хутчэй за ўсё іх абслугоўвае расійскі персанал, які іх включаў і выключаў, калі ім было трэба. В прынцыпе, пакуль іх украінцы там фізічна не знішчылі. Тое самае будзе, калі Генштаб Расійскай Федэрацыі пачне ажыццяўляць свае агрэсіўныя намеры дачынення да Европы. Калі з гэтым не будзе згодны Лукашенко, я думаю, што яны знойдуць метады
як зрабіць так, каб узяць Беларусь пад кантроль мінімальна як свой плацдарм. Тут нам хутчэй трэба думаць як беларусам, як унікнуць самого жахлівого варыянта, калі Беларусь стане полем боя. Таму што, в прынцыпе, калі аперацыя будзе скірована на Сувалкі, то без Беларусі гэты сцэнар ажыццявіць немажліва. І значыць, Беларусь, хутчэй за ўсё, атрымае удары ў адказ. А ці дэмакратычныя сілы тут могуць падтрымаць Лукашэнку, вось каб все-таки гэтага не здарылася, так? Бо тут інтарэсы збягаюцца, і вы як прадстаўнік дэмакратычных сілаў. Што тут можна зрабіць? Ці вы гатовы супрацоўнічаць у гэтым накірунку? Мы уже некалькі разоў прапанавалі распачаць дыялог по нацыянальнаму прымірэнню выхаду з крызіса. Пакуль у нас ёсць мінімальны нейкі лаг часовы, так, пакуль няма значнай групіроўкі в межах Беларусі, я маю на увазе расійскай групіроўкі. Гіпатэтычна яшчэ ёсць магчымасць выйти з гэтага крызіса з мінімальнымі стратамі. Далей, як пачне развівацца сітуацыя, цяжка прадказаць.